Паэзія. Максім Танк. Я ведаў, што ты бліскавіца, што хмары рассекла. Я ведаў, што ты вызваленне з няволі і пекла. Вясновая кветка, што камень прабіла магільны, разведчыка след на дарозе крамністай і пыльнай. Я ведаў, што ты пацалунак, ты дружба і радасць, ты чорствага хлеба скарынка і сок вінаграду. А ты аказалася большым. Ты кроў, што пульсуе па жылах. Ты сонца, якое прасторы святлом азарыла. І без чаго, як без маці або без радзімы, не нараджацца, ні жыць на зямлі немагчыма. Якуб Колас. Дзядзька кухар. Я помню дзень той, вечарэла, зайшло ўжо сонейка, сцямнела, агоньчык дзеці раскладалі, паленцы, трэсачкі збіралі. І дзядзька тут жа, распрануўшись, сядзеў на кукішках, сагнуўшись. Пред ім стаяў гаршчок і міска, і кошык з бульбай. Тут жа блізка відзён і збан быў паліваны, да палавіну ў дол укапаны, кружочкам шчыльненька накрыты. «Алеська, скокні, брат, вазьмі ты ў хатцы тарачку на печы. Ну, варушыся ж ты, старэчы!» Наўкол пляменнікі сядзелі, на дзядзьку пільна ўсе глядзелі, як ён, рукавы закасаўшы, па тарцы шоргаў, шапку зняўшы. І кожны лёгка б дагадаўся, што тут сакрэт якісь хаваўся. Памеркаваўшы, як цікава была для хлопцаў гэта справа, і як іх дзядзька завіхаўся. А хто яшчэ мог болей цяміць, таму б адразу прыйшло ў памяць, што дзядзька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па-жаноцку. Бо што жанкі? Раз што панята, ноль слова нашага ім брата, якіх на розум тут не ставяць, яны ж сваё ўсё права правяць і робяць так, як і рабілі, калі пяшком пад стол хадзілі. Але вось ён пакажа носа, стварэнне вы, доўгавалоса, калі ён тут пагаспадарыць і сам ды сокам клёцкі зварыць. Вось будзе штука вам, дык штука, на той ж спроба і навука.